На асабісты прыём да старшыні брэсцкага аблвыканкама Анатолія Ліса жыхары аграгарадка Вілута Бастынскага сельвыканкама прыехалі з калектыўным зваротам ад імя мясцовых пенсіянераў. І не толькі. Нам хотелось бы, чтобы на нас все-таки обратили внимание, чтобы нам было удобно и до города доехать, и пенсию получить, и чтобы медицинское обслуживание мы получили. Вот поэтому такие вопросы мы и поднимаем. Не устраивает нас, что нам хотели закрыть сберкассу. Нас закрыли уже дом быта. Нам негде постричься. Чтобы сделать стрижку, нужно ехать в город. Закрыта у нас баня не работает. Першым хвалюючым сялян пытаннем стала работа мясцовага банкаўскага аддзялення. І оно тут пад пагрозай закрыцця. Але, як запэўніў дырэктар Цэнтра банкаўскіх паслуг нумар 119 Александр Пукала, на доступнасць і якасць паслуг гэта не паўплывае. На данный момент проводится работа по трансформации, то есть работы Беларусьбанка с почты. Мы передаем некоторые функции на почту без потери качества обслуживания наших клиентов. Так, на почтовых отделениях есть возможность снимать денежные средства посредством банковской платежной карточки и хранить денежные средства в банковских вкладах. То есть мы не уходим и не оставляем сельское население без банковских продуктов. Мы трансформируемся. Свое бачанне таго, як на прыкладзе канкрэтнага населенага пункта неабходна вырашаць пытанне аптымізацыі інфраструктуры ў сельскай мясцовасці, выказаў кіраўнік вобласці. Все, вы соберите собрание, значит, в субботу или в воскресенье всех людей, праздник там организуйте какой-то, соберите людей и поговорите. Скажите, вот смотрите, будем вот осуществлять, значит, собираются закрывать сберкассу, значит, сколько будет желающих, если она будет работать в удобное для вас время. После работы, перед работой, с 7 часов утра. Если там будет на месте человек, можно же режим сделать такой, с 7 до 12, с 3 до 7, ну условно я говорю. Вынікам сустрэчы з жыхарамі Вілуты, якая доўжылася больш за гадзіну, стала распараджэнне Анатолія Ліса адказным службам дасканала разгледзець усе звароты і скаргі жыхароў гэтага населенага пункта. Не менш дэталёва быў разгледжаны і наступны зварот. Ён, дарэчы, стаў самым масавым. Ініцыятыўную групу лунінчан цікавіла магчымасць юрыдычнага аддзялення ад існуючага гаражнага кааператыву і стварэння свайго асобнага. Сярод іншых тэм, разгледжаных падчас прыёму ў Лунінцы, пытанні змен у пенсійным законодаўстве, асфальтавання вуліц, прыватызацыі жылля. Апошнімі звярнуліся жыхары Лахвы. Вяскоўцаў турбуе адсутнасць амбулаторыі, якая знаходзілася ў іх аграгарадку гістарычна, але некалькі гадоў таму згарэла. Сёння ёсць прапанова яе аднавіць, але ў адной з суседніх вёсак. Кіраўнік вобласці даў даручэнне раённай уладзе знайсці аптымальны варыянт вырашэння пытання, які задаволіць большую частку насельніцтва гэтага сельвыканкама. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».